Усім прывітання, з вами Зміцер Лукашук. Мы як звычайна абмяркоўваем падзею Беларусі і за яе межамі са студыі Еўрарадыё. Ну і я дзякую за тое, што дайшоў до нас, і разам з нашим гостцем, спікерам коордынацыйнай рады Артёмом Бруханом мы зараз і паговорым шмат пра якія актуальныя тэмы. Прывітанне, Артём. Прывітанне, даўно не бачыліся. Ну, по вялікаму рахунку, да, больш за месяц не бачыліся, за гэты ж час шмат чаго здарылася, і як это не дзіўна, ці можа, ну такі лёс у нас, што больш непрыемнага і скандальнага за гэты час здарылася, чым чаго-небудзь прыемнага. Так склалася не ад нас залежна, ну, хаця і ад нас у тым ліку, але што вось менавіта два прадстаўніка коордынацыйнай рады фактычна адзін за адным у нас у эфіры. Вось перад вами каляжанка наша моя вяла размову з таксама чальцом коордынацыйнай рады Кірылюком, і там давайте, можа быть, такі як працяг, просто перакінем масток ад таго эфіра да гэтага. Тэма, якую, можа быть, я і не асабліва планаваў закранаць, але яна ну так склалася, што надала ёй актуальнасць не толькі размова Марыі Вайтовіч з Кірылюком, але і інтэрв'ю, якое з'явілася ў наших калегаў у Люстэрка з Вольгай Карпушонак. І таму я як працяг зраблю, але мы не будзем асабліва моцна акцэнтавацца на гэтай тэме. Просто я ведаю, што вы чыталі гэтае інтэрв'ю. Скажыце, ваши ўражанні. Ну, моя пазіцыя не змянілася ад першага дня, якую я казаў. Там няправда. Наколькі на гэтую вашу пазіцыю ўплывае тое, што вы блізкі паплечнік Павла Латушка? Да, слухайте, я ж прывёў даволі шмат аргументаў. Ну, тут не просто пазіцыя, тому што паплечнік Павла Латушка, тому што там ёсць аргументы. І гэтыя аргументы я прывёў. Не тыя, не суадносіючыся факты, хлусня, такая, не рэчы, якія яна піша, якія не адпавядаюць рэчаіснасці. Ну, для мяне гэта відавочна. І яна, дарэчы, хутчэй за ўсё гэта ведаеце, і вось тыя людзі, якія за ёй стаяць, ну не. Я, дарэчы, на вялікую колькасць адсоткаў упэўнены, што яна знаходзіцца ці то пад псіхалагічным, ці то пад фізічным кантролем спецслужбаў, і яны ведуць вось гэтую гульню з мэты дыскрэдытаваць як інстытуты нашай коордынацыйнай рады, так і лідараў дэмакратычных сілаў. Таму для мяне тэма ў гэтым сэнсе, ну, яна закрытая, для мяне відавочна, і яна ў гэтым інтэрв'ю нічога новага не сказала, а паўтарыла тыя хлуслівыя тэзісы, якія былі, дадала нейкія рэчы ўжо у адказ на тое, што мы сказалі, падрыхтавалася, ці то яна, ці то тыя людзі, якія пісалі гэта інтэрв'ю для яе. Ось, таму, ну, паўтаруся, доказаў няма і не будзе. Ну, вось што я магу 100% сказаць. Артём, я да вас як да супрацоўніка НАВу. Ну, в прынцыпе, як гэта кажуць, усё ж схаванае некалі ўсё адно выйдзе наружу. Так што давайте, наколькі у НАВу распаўсюджаная практыка атрымліваць заробак, ну там у капертах, з кішэні, там вот просто там вот как бы ў якасці падзякі. Вы што? Ну там же размова ідзе про тое, што как бы не на заробку яна была, але Латушка перыядычна там нейкія сумы невялікія, але даваў. Не, няма. За шкадаваннем, сказаў ён. Ну вось так живем. Добра, але давайте ўсё ж таки вернемся до адной тэмы. Мы з вами вот ўсё ж таки закраналі, і я яе гэтую тэму таксама абмяркоўваў, тому что узнікла пытанне, і яго задала у свой час у сябе ў сацыяльных сетках Роза Турарбекова, якім чынам усё ж таки Вольга Карпушонак без ведання ангельскай мовы стала прадстаўніком, вайшла ў групу дэлегацкую коордынацыйнай рады у парламенцкай асамблеі Савета Европы, дзе для працы трэба пастаянна валоданне мовы, а пажаданай і не адной. Як так склалася? Мне, конечно, там шмат рассказывали про гэтае вот галасаванне, якое, да, рэйтынгавае галасаванне. Я, правда, так нічога і не зразумеў, хотя кажу, что это нормальны такое вот прынцып галасавання, але якім чынам? І вот, ну, наколькі было ўсё ж таки
кіраўніцтва рады, ну яны ж разумеюць, як працуюць інстытуцыі, тыя ж самыя парламенцкая асамблея. Ну как бы вот што чалавек на гэту пазіцыю ідзе, ну можна было б там неяк ўсё ж таки скарэктаваць маршруты. Ну глядзіце, ёсць рэгламент працы дэлегацыі, і я так разумею, раз яна падалася, яна адпавядала гэтаму рэгламенту працы дэлегацыі, а рашэнне сапраўды было прынята каардынацыйнай радай па выніках рэйтынгавага галасавання. Ну вось так і яно працуе. То бок можна там такім чынам расставіць людзей там па рэйтынгу, што атрымаецца вось нейкі вынік згодна з тым, як расставяць дэлегаты свае галасы. Ну вось так атрымалася, што Ольга Карпушонак перамагла, прычым там разбежка паміж першым, другім і трэцім месцам явна была сапраўды вельмі маленькая. Ну вось гэта рэйтынгавае галасаванне. Вось яго пралічыць тэарэтычна магчыма, але вельмі складана, і там сапраўды могуць гуляць 2-3 галасы ці нават адзін чалавек там па-іншаму расставіць па рэйтынгу, і вынік будзе іншы. Таму ну вось так адбылося такое рашэнне каардынацыйнай рады на тот момант. Слушайте, вот патлумачце мне такі момант. Кныровіч жа ж любіць расказваць пра вашу большасць у каардынацыйнай рады. Ну я маю на увазе блок латушка і руху за свабоду, про тое, што вы там бальшыня, што вы там усё вырашаеце, што не можа апазіцыя ў каардынацыйнай радзе ніякім чынам прабіцца са сваімі прапановамі, рашэннямі, там кандыдатамі і гэтак далей. І вось ёсць кандыдат от вашей большасці, и вы нашей большасці, глядзіце, и вы проигрываете от вашей фракции, и вы проигрываете. Дык что это за большасць такая? Или уже расслабіліся? Гэта сведчыць про тое, что Александр Кныровіч маніпулюе. Не можа фракцыя з 28 чалавек адна вырашыць прыняць нейкае рашэнне. Усё роўна трэба выбудоўваць нейкія кааліцыі, выбудоўваць нейкія дамаўляцца, каб атрымаць той ці іншы вынік. І дарэчы, фракцыя беларусы уступала ў камунікацыю уже падчас галасавання, але мне падаецца, калі б магчыма раней размаўлялі, там сітуацыя могла была быць іншай. Ну але ўжо як ёсць, але тым не менш гэта сведчыць пра тое, што мы як фракцыя самі не можам вырашаць ніводнага рашэння. Усё роўна трэба выбудоўваць нейкія дамоўленасці. Тым не менш, я зараз да спікера каардынацыйнай рады звяртаюся. Вось ёсць такая сітуацыя незразумелая. Вы абсалютна вот выказваеце сваё перакананне, што пад ну нейкім як мінімум уплывам спецслужбаў знаходзіцца чаліне каардынацыйнай рады. У той жа час яна застаецца у каардынацыйнай радзе, яна прыходзіць і далучаецца да пасяджэнняў і абмеркаванняў. Не ведаю, там застаўся і магчымасць скачваць ці там, скажем, праглядаць дакументы не засталося, але ну фактычна ў функцыях не абмежаваны. Ей задаюць пытанне, будзе пасяджэнне парламенцкай асамблеі, вы паедзеце? Ну і фактычна яна мае права, калі б мела жаданне яшчэ туды паехаць. Так. Як так оно складваецца? Ну вось яно так складваецца. Гэта, дарэчы, як кажуць, дэмакраты і парламентарызм. Ну то бок нам могуць не падабацца некаторыя дэлегаты, але яны былі абраныя, і выключыць іх са складу каардынацыйнай рады можна толькі адпаведным рашэннем каардынацыйнай рады, калі больш за 2/3 прагаласуюць за гэта. Зараз ні адна з фракцыяў не выйшла з такой ініцыятывай, каб выключыць Ольгу Карпушонак са складу каардынацыйнай рады. Вось і ўсё. Таму вось так это працуе. Ну, вось мы з вами у Польшы, я вельмі люблю прыводзіць прыклад Польшы. Тут такі ёсць дэпутат Гжегаш Браўн, які тут такое вытварае, да? Ён нават у кандыдаты ў прэзідэнты быў у Польшы. Ну вось, яго ніхто не выключае. Ну, нейкая частка людзей за яго прагаласавала, яго не выключаюць. Там можна колькі заўгодна крытыкаваць Петрухіна, і колькі ён там бруду лье на ўсіх, але яго не выключаюць. То бок, вось гэта той самы парламентарызм і дэмакраты,
дэмакратыя, зразумела, што нам можа дзесьці гэта не падабаецца, але вось такія працэдуры ёсць. Калі ўжо будзе відавочна, што там чалавек сапраўды там ну зусім дэструктыўна ці штосьці яшчэ адбываецца, канчаткова гэта пацверджана будзе, ну ўжо я думаю нейкая фракцыя можа выйсці з такой ініцыятывай, каб выключыць са складу. Але ўсё роўна 2/3 трэба будзе прыняць рашэнне. Гэта шмат людзей і не факт, што такое рашэнне будзе прынята, і чалавек будзе мець поўнае права хадзіць на паседжанні, выказваць там што зугодна, спампоўваць дакументы і гэтак так далей. Ну вось так гэта працуе. Дарэчы, мне падаецца і Верховнай Радзе Украіны, калі распачалася паўнамаштабная агрэсія ў дачыненні да Украіны, там былі дэпутаты, якія выявілася, што яны тут ці там шпіёны, ці хтосьці, іх мандату пазбавілі там праз працяглы доўгі час, а не адразу. Ну вось так, гэта дэмакратыя, парламентарызм. Добра, давайте каб не зацыклівацца асабліва на гэтым пытанні. Я просто падсумоўваючы, можа быць, слухайте, ну вот я читаю чат координацыйнай рады, каментаваць правда не могу, можа на жаль, можа на ваше шчасце, але тым не менш я читаю, я разумею, могуць быць там пазіцыя Кныровіча вот такая, які там кажа там ва ўсім вінаваты Латушка, ён там усё аўтарытарныя метады праўлення. Нармальная дыскусія. Я разумею, там могуць не пагаджацца, спрачацца там умоўны там Курэйчык са Светланай Мацкевіч. Таксама нармальныя дыскусіі. Але з другого боку, калі прыходзіць там самы той же самы Петрухін і ну шчыра кажучы, пачынае усіх астатніх там сябраў координацыйнай рады просто смешваць з рознымі субстанцыямі, ну как-то гэта выглядае не вельмі. Хотя, разумееш, ну всякое бывае у жыцці. Потым ты глядзіш на сітуацыю з Мельнікавай, потым ты глядзіш на сітуацыю з Карпушонак і Латушка, абодва, якія таксама сябры координацыйнай рады. І ты думаешь, боже ты мой, что это за организация? Что-то можа что-то з ёй не так? Ну не, гэта, паўтаруся, ось хвіліну таму мы абмяркоўвалі парламенты, дзе ёсць розныя людзі, якія робяць розныя рэчы, і гэта нармальна. Вось вы прывялі прыклад дыскусій, а ёсць людзі, які не ўмеюць весці дыскусіі, ці не хочуць, іх іншая мэта, у іх мэта дыскрэдытаваць там інстытуты, яшчэ штосьці зрабіць, яны гэта будуць рабіць, але прабачце, але іх абралі. Вось яны прайшлі праз гэтую працэдуру выбараў. Ну, прайшлі праз працэдуру выбару. Тут пытанне да той фракцыі, якая, да таго там спісу, які запрасіў таго ці іншага чалавека. Ну, але вось, як мы бачым, сітуацыі розныя адбываюцца. Дарэчы, чалавек, ён мог падчас, калі ён шоў на выбары, казаў адно, бо ён там, умоўна кажучы, нармальную рыторыку вёў, да? А потым штосьці змянілася. Ну, то бок мы ж не ведаем, як чалавек сябе павядзе ў той ці іншай сітуацыі, таму ну, вось, прайшоў праз выбары, мае права казаць, але, ведаеце, вось той бруд, які Петрухін палівае, ён, дарэчы, мне падаецца, больш працуе ўжо супраць яго. Ну, усе ж зразумеюць, што гэта проста ну, некая неадэкватнасць. Сапраўдная неадэкватнасць і проста дэструктыўныя дзеянні, зусім дэструктыўныя. Ну, я думаю, што праз наступныя выбары ён не пройдзе, ніхто за яго не прагаласуе. Ведаеце, я прыгадываю яшчэ ў Беларусі пасля чарговых парламенцкіх выбараў, не памятаю ўжо якога года, я размаўляў з Ярмошынай, ну і яна кажа, вот якія нармальныя ўсе людзі прайшлі ў дэпутаты, значыцца будет ціха, спакойна, будуць работаць там, сядзець сабе і ўсё. Я говорю, ну хацелася б ўсё ж таки, каб парламент гэта быў месца дыскусій, каб это вот было жывое нешта. А акурат перад гэтым было там з Верховнай Рады украінская чарговая, дзе там каля трыбуны сцапіліся там за чубы адзін аднаго. Я говорю, ну вот каб ну нейкі вот движ быў. Яна кажа, вы что хочаце, вот чтоб было как в Украіне? Я говорю, хочу. Але вот ведаеце, гляжу на координацыйную раду і думаю, что-то вот как-то вот як у координацыйнай радзе не вельмі хочу. Перабывайцеся, то бок патроху, да? Ну, как-то хацелі, але ну давайте так, гэта будзе, гэта нармальна. Можа, я думаю, калі будзе сапраўдны парламент да такога ўжо прям не дойдзе, але магчыма, я думаю, што все-таки беларусы уже там за чубы друг друга цягаць не будуць, але всякае можа быць, тому што ну ведаеце, зараз такія дыскусіі, спрэчкі ў координацыйнай радзе, дзе няма фактычна бюджэту, рэсурсаў, сродкаў дзяржаўнага маштабу.
вы ведаеце, якія будуць спрэчкі, калі будзе сапраўдны парламент і калі гэта будзе барацьба за бюджэт, за размеркаванне грошаў і куды будзе рухацца дзяржава. Гэта ж ведаеце, гэта што будзе ввогуле адбывацца. Там сапраўды і да боек можа дайсці. Нават у Польшы тут піхаліся недаўна там каля трыбуны. У Польшы. Ну, таму гэта парламентарызм. Давайце ему вучыцца. Коордынацыйная рада дэманструе, што вось так будзе. Трэба... І гэта лепш, чым, на кладбішы гэтым. Ну, можа быць і да. Але, Артём, ўсё ж таки, як бы там ни было, мы паціху набліжаемся да чарговых выбараў у Коордынацыйную раду. І вот мы зараз падыходзім вось такім флёрам. І ўжо ўсё узгаданае, уже не буду другі раз паўтараць, што мы маем. Як вы лічыце, на фоне таго застрашвання, якое адбылося падчас папярэдніх выбараў і што атрымалі кандыдаты і дэлегаты па выніку, а тут яшчэ вось гэта вось усё. Якія выбары ўвогуле будуць? Будзем арганізоўваць, а далей паглядзім. Я спадзяюся, што людзі ўсё ж такі разумеюць, што так ці інакш гэта важны орган, гэта інстытут патрэбны і хочуць даць свае галасы, каб тыя ці іншыя людзі былі там, каб не было там дэструктыўных людзей, якія твараць розную дзіч, ведаеце, а каб былі нармальныя, каму яны давяраюць і каб яны хочуць, каб гэтыя людзі працавалі ў межах Коордынацыйнай рады. Таму я думаю, што гэта вельмі важна зразумець, што давайце просто прымаць удзел у гэтых выбарах, каб дэманстраваць давер тым, каму ты давяраеш, што тебе падабаецца, а не просто все, гэта скандалы, я не буду нічога да гэтага ніяк адносіцца. Людзей скралі права выбару Беларусі, вось тут гэта права выбара ёсць. Бачыце, што вось ужо прыняўшы удзел у ранейшых выбарах, бачыце, як во што гэта ператварылася, што ёсць фракцыі, якія там дыскутуюць, дэбатуюць, ёсць рашэнні, якія прымаюцца, ёсць стратэгічныя рашэнні. Калі вы хочаце как бы на гэта ўплываць, давайте галасаваць. Гэта нармальна. Мне падаецца, вось гэта абарона дэмакратычных ідэй самой дэмакратыі выбараў, яна вельмі важная, нават у такіх складаных, у такой складанай сітуацыі. Просто можна да гэтага адносіцца, але так ці інакш сама ідэя выбараў і дэмакратычных гэта класная ідэя, і трэба прамаваць. Сама ідэя, да, але паглядзім. Добра, скажыце мне, ці ёсць ужо заява Коордынацыйнай рады з нагоды закрыцця Польшчай межаў? Не, пакуль не. Як і з Венесуэлай будзе заява па Венесуэле, колькі там 2 гады ўжо амаль чакаем? У сэнсе чакаеце, так яна ж ёсць, давно ўжо было прынята, але калі сур'ёзна, я думаю, што на наступным агульным паседжанні абавязкова будзе абмеркавана гэтае пытанне і будзе прынята нейкая ці то заява, ці то рашэнне, магчыма раней, але сапраўды, тэма важная. Я думаю, што зараз фракцыі проста ўнутры сабе выпрацоўваюць нейкія пазіцыі, рыхтуюць, можа, нейкія заявы, бо мы ж разумеем, што гэта сапраўды тое, што тычыцца ўсіх людзей, ўсіх беларусаў, і гэта вельмі важна. Таму я думаю, што фракцыі зараз просто спрабуюць выпрацаваць сваю пазіцыю. Вось там хтосьці ўкінуў тэзіс, вось так, і не прапанаваў нічога на наступны крок. Давайце прапаноўваць. Слухайте, можа неяк трэба хутчэй працаваць, а то тэма мяжы была актуальнай, на піку актуальнасці, скажем так, і на актуальнай застаецца і цяпер, на піку актуальнасці адразу там і дзень, можа быць, яшчэ пакуль яна была агучаная, а ўжо праз дзень дроны сталі новай актуальнай тэмай. Але змістер, ведаць, Коордынацыйная рада гэта ж не сродкі масавай інфармацыі. Яна не можа прымаць рашэнні ці рэагаваць, вось сёння адбылося, а праз 6 гадзін выйшла нейкая заява. Гэта ж узгадніць пазіцыю, прагаласаваць, там ёсць адпаведныя працэдуры. Ўсё ж такі давайце з такога калектыўнага органу, прадстаўнічага органу парламенцкага тыпу не рабіць рэагуючы орган як там аператыўны. Мне падаецца, гэта неправільна. Давайте да мяжы, але з іншага троху боку падыдзем. Вы як былы супрацоўнік брэсцкага аблвыканкама, то есть вы ведаеце тых людзей, якія жывуць там, і фактычна шмат хто той рэгіён, які жыў з мяжы, жыў з перасячэння мяжы, з гандлю памежнага і гэтак далей. І вось гэтая сітуацыя, ведаючы людзей і бюракратаў, якія працуюць там таксама, і якія таксама для іх это важная тэма. Якія настроі? Па-першае, я скажу, што зараз ужо з мяжы не столькі зарабляюць, як раней. Ўсё ж такі 20-й год, там шмат абмежаванняў, ужо ўсё ж такі гэта не тыя грошы, як раней.
это першае, зарабляюць не так шмат, але хтось там спрабуе зарабляць. Па-другое, зразумела, што гэта ударыць па людзям і не падабаецца гэтым. Але калі вы зайдзеце там у той жа чат, Варшаўка, да, дзе сядзяць людзі, якія на мяжы стаяць, там яшчэ штосьці, ну, разуменне, дарэчы, у людзей ёсць, што гэта за вучэнняў. Ну, ёсць разуменне, калі вось пачытаць, так, ёсць і заклапочнасць, ёсць і злоба нейкая, да, ёсць там на палякаў накаты, ёсць, але ёсць людзі разуменне, ну, а што вы ж хацелі? Ну, ўсё ж такі вучэнні, усе памятаюць, вайна ва ўкраіне ўсё ж такі, ну, яна існуе ў разуменні людзей. У Брэсце гэта таксама разумеюць. Таму вось рэакцыя, дарэчы, у маім разуменні даволі адэкватная з таго, што я чытаў, але, канешне, ну, ёсць эмацыйныя рэакцыі людзей, якія, ну, сапраўды, там, планы парушыліся, да, яны хвалююцца, гэта таксама зразумела. Але, ну, першая прычына, мне падаецца, таксама разуменне яно ёсць. А рэакцыя чыноўнікаў, вось я бачыў адразу там, як толькі стала вядома пра закрыццё мяжы, адразу выйшлі людзі правільныя з плакатамі, почему-то там мы проціў вайны, не ведалі, відаць, яшчэ пра дроны на наступны дзень, але вот, ну, как бы выказалі сваё фе Туску, Польшчы, усім астатнім. Гэта чыноўнікі тут жа: о, так, мы ж час тут вот как бы покажем свою чуйку ідэалагічную, ці загад сверху хутенька прыйшоў. Як гэта працуе? Я думаю, что там аддзел ідэалогіі сам паспрабаваў адрэагаваць вельмі хутка. Можа быць, там пазванілі ў Мінску, згаднілі, я думаю, таксама. Але, ну, как гэты прэзідэнцкі народ, як яго там называюць, да, вось гэтыя людзі, ну, так, яны ж і ў 21-м выходзілі, там, і, ну, гэта просто такі актыў, які яны выкарыстоўваюць, ну, у працяг антыпольскай рыторыкі, падмацоўваюць, так бы, не просто праз СМІ, да, там, нейкія прапагандысты кажуць, вось яшчэ там 20-30 чалавек сабралі, якія там з правільнымі, нужнымі нам лозунгамі, як кажуць, да, вось, таму гэта, хутчэй за ўсё, там, рэакцыя местнай вертыкалі ідэалагічнай. Ну, можа, яшчэ не до конца зразумелі, як так вецер дзьмуе, бо муравейка выйшаў трошкі іншае, пачаў казаць, што мы з Польшай волі, сябры, мы там казалі, што давайте мы папярэдзілі іх. Вот, дарэчы, добра, што вы таксама перакінулі масток. Я хацеў акурат-такі іспытацца. Учора Александр Фрыдман, каментуючы гэтую сітуацыю, выступ муравейкі, які адразу сказаў: мы тут збівалі і інфармацыю там перадавалі. Ён кажа, што Лукашенко зразумеў, што Путін пераходзіць пэўныя чырвоныя межы, спалохаўся, пабачыўшы, у якім кірунку гэтыя межы пераходзяць, што это ўсё ж таки набліжае пэўную вайну ці ўцягванне больш глыбокае ў гэтую ваенную усю гэтую вакханалію, і такім чынам адправіў гэта муравейку, каб сказаў. Як вы лічыце, сапраўды яны там адчуваюць, што уцягваюць усё глыбей і глыбей, іх зацягваюць у гэты вот расійскі ваенны вір? Складана сказаць, бо нават і рыторыка расійская Мінабароны была, што мы гатовыя з палякамі абмяркоўваць гэты інцыдэнт. Ну, то бок, магчыма, ўсё ж такі гэта ў нейкай ступені было узгоднена, але ўсё ж такі маё меркаванне, што тое, што они публікавалі ў афіцыйным тэлеграм-канале Міністэрства абароны на рускам і на англійскай мове, вось заяву муравейкі, сведчыць пра тое, што ўсё ж такі гэта быў месседж на захад, што, глядзіце, мы як бы не тое, каб вельмі хочам вось непасрэдна ваяваць, мы тут трохі нават і гатовыя падзяліцца інфармацыяй з польскім бокам. Таму гэта ўсё ж такі спроба балансавання, і ведаеце, яна чаму выглядае так трошкі наіграна? Ну, глядзіце, калі вы сапраўды хочаце, каб дроны не ляцелі ў бок захаду, яны ж раней збівалі іх, наколькі я памятаю. Ну, то бок, яны там лятаюць над Беларусю, але калі яны накіроўваюцца ў бок там Літвы, Польшы, іх там збівалі. Што адбылося зараз? Я так разумею, іх было вельмі шмат. І калі б іх пачалі ўсіх збіваць, а яны мэтанакіравана рухаліся ў бок
Польшы, ну то гэта ж міф пра мірнае неба рухнуў, шмат выбухаў было бы, шмат такога ўнутры. Збіваць на тэрыторыі Расіі, ну таксама ну, нельга, да, саюзнічскія дроны, як ты іх будзеш збіваць? Ну і засталося што адно, ну папярэджваць проста, папярэдзіць, што вось ляцяць на вас дроны, мы нічога не можам зрабіць. Гэта, дарэчы, пра суб'ектнасць Мінску, і ў гэтым сэнсе рэакцыя Польшы, яна прадэманстравала, яны кажуць, ну, канечне, добра, што вы нас папярэдзілі, але мы разумеем, што вы там ўсе заадно і не можете дэманстраваць суб'ектнасці. Прадэманструйце суб'ектнасць, будзе размова. І вось у гэтым сэнсе такія апраўданні генерала Муравейкі выглядалі, мне падаецца, і так, дзякуй, што папярэдзілі, але ну, не. Бок вам не бачыцца, што вось на гэтым фоне можа быць нежаданне быць прыцягнутым да атакаў, якія ладзіць Пуцін на краіну НАТО і на Еўрасаюз, Лукашенко не паспрабуе, там, скажем, нейкім чынам паразумецца з Польшай? Так я ж кажу, можа ён бы і хацеў паразумецца з Польшай, незразумела, ну, как бы яго суб'ектнасць, Польша не до конца... То есть, ну, суб'ектнасці для того, каб вызваліць Анджэя Пачобута, у яго хопіць. Ну, так вось, так давайте, ну, окей, хай зробіць гэта. Але Анджэй Пачобут гэтага ж мала зразумела. Ёсць яшчэ вось гэтага монаха, якога Гавел, да? Да. Ну, таксама монах... Затрымалі міграцыйны крызіс. Ну і ўсё ж такі я спадзяюся, што не толькі польскімі грамадзянамі абмяжуецца гэтая размова, але таксама і, ну, напрыклад, супрацоўнікам Белсату, якіх шмат сядзіць у турме у Беларусі. Ну, то бок тут можа быць шырэй размова. Вось, таму я думаю, што гэта размова можа быць, але ён ж павінен прадэманстраваць нейкую суб'ектнасць, там, жэст добрай волі. Ну, вось, хай прадэманструе. Але пакуль гэтага няма. І, дарэчы, чаму я таксама думаю, што Муравейка мог гэта сказаць? Таму што, калі Лукашенко ўсё ж такі хацеў бы, каб Мінск быў пляцоўкай для перамоваў, Мінск-3, то, канешне, яму вось Мінск як пляцоўка для пралёту дронаў на тэрыторыю Еўрапейскага Саюзу і краіны НАТО не патрэбна. Гэта тады замінае вось гэта ідэя Мінска-3. Я думаю, тут, канешне, шмат складаецца ўсё ў адно, але, ведаеце, сітуацыя зараз так складваецца, што, ну, як бы не хацелася камусьці, там, у Мінску ці дзесьці яшчэ, ўсё ж такі у любым выпадку мяч на баку Лукашэнкі. Ён павінен зараз зрабіць нейкі крок. Ну, таму што ну, ціснуць, ну, окей, вось пачалі дронамі ціснуць, да, на Польшу. Ну, гэта ж толькі да паглыблення крызісу ў адносінах будзе прыводзіць, а не да паляпшэння. Ну, калі ты хочаш паляпшэння адносінаў, ну, зрабі нейкі крок для гэтага, а не эскалюй. Ну, так это, ну, для мяне зноў, для вельмі цікава. Ну, калі хочаш з кемсьці паразумецца, ты кажаш, ну, слухай, ну, да, можа, дзесьці мы там з табой сварыліся, але давай штосьці зробім, каб паразумецца, каб выбудаваць давер. Ну, які зараз гэта давер? Ну, яго няма. Трэба нейкія крокі зрабіць. Дарэчы, вось, як у чынавенскім у галаве бюракрата звычайнага шараговага, ну, можа быць, сярэдняй рукі працуе вот лагічны гэты ланцужок, я маю на ўвазе. Ну, добра, яны там ужо прывыклі да таго, што, ну, вот такая сістэма выбудавана. Вот так вот Лукашенко, ён такі, як ёсць. Адносіны з Расіяй такія, як ёсць, і з Еўрасаюзам, як ёсць. І вот такія хвалі гэтыя, выбары, рэпрэсіі, адлігі, вот таксама да ўсяго гэта прывыклі. Але сёння мы перайшлі да абсалютна новага. Мяжа цалкам закрытая. Дроны і лятуць ужо не ва ўкраіну, а ў краіны Еўрасаюза. І у чыноўніка павінна нейка там спрацаваць, што што-то не тое ўжо пачынае рабіцца, ці не? Я думаю, так, я думаю, працуе. Я ўпэўнены, што працуе. Ну, я думаю, што і раней працавала. Штосьці не тое, але так, там пагаджаліся, але сітуацыя, ну, горш і горш становіцца з кожным днём. Ну, то бок, ведаеце, мне падаецца, што вось вельмі вы добра звярнулі ўвагу, ну, мяжа зачынена. Там зразумела, што прапаганда кажа, што Польша, ну, але ж дроны, вучэнні, все такі, ну, тыпу, окей. Потым, што было раней? Ну, давайте, ну, дакіраваліся, што бульбы не было. Я думаю, у шэрагова чыноўніка таксама было пытанне, як так, ці штосьці мы не тое робім, ці штосьці там не тое робіць. Ну, і да і шмат чаго можна прывесці ў прыклад, што даўпраўляліся, што там імпарт, экспарт і
сітуацыя эканамічная ж яна пакуль выглядае нармальна, але я думаю, што не так усё добра, як хацелася бы і таму чынавенству. Таму я ўпэўнены, што ў галавах людзей, бо чыноўнікі гэта зрэз грамадства, такі ж людзі, як і ўсе, проста працуюць там. Вось. Я думаю, што разуменне ёсць, што штосьці не тое адбываецца, але галоўнае пытанне, што з гэтым рабіць, я таксама думаю, што ў людзей, як і ў усіх астатніх, нічога зараз не зробіш. То есть няма адказу? Не, я думаю, што ў іх 100%. Як у іх там, так і ў вас тут? Не, я маю на увазе дэмсілы. Не, дэмсілы, дарэчы, адказ ёсць. Вось калі была канферэнцыя Новай Беларусі, там было шмат разных абмеркаванняў, але зразумелы, мне падаецца, месседж быў. Я вось нават і мадэраваў працоўную групу, якая называлася там выхад з палітычнага крызісу праз круглы стол, нацыянальны дыялог, паразуменне. Вось мне падаецца, гэта нармальная прапанова. Слухайце, краіна ідзе кудысьці не туды. Усё вельмі дрэнна. І гэта дрэнна закладзена было ў 20-м годзе, калі адзін чалавек дзеля таго, каб захаваць уладу, пайшоў на саступкі вельмі моцнай Расіі, таму і зараз мы бачым зачыненне мяжы. Вось гэта ж просто как бы прычынна-следственныя связі. Просто ланцужок вельмі доўгі, ўжо пазабыліся. Але першапрычына, вось там, як гэты Пуцін заўсёды кажа, трэба вырашыць першапрычыну. Так і тут тое ж самае. Калі вырашыць унутрапалітычны крызіс у Беларусі, тады і ўсе гэтыя знешнепалітычныя праблемы, яны могуць быць вырашаныя. Зразумела, што тут ёсць уплыў Расіі, там будуць складанасці. Але ёсць зразумелая прапанова. Слухайце, давайце сшываць грамадства. Давайце дамаўляцца, бо нас усіх, як бы там ні было, яднае наша Беларусь. Мы ее по-рознаму бачым, але яна наша, ее трэба захаваць, каб людзі там нармальна жылі. Мне падаецца, гэта той падмурак, на якім можна дамаўляцца. Вось. Таму што камусьці там не хочацца ў Менску, яго не дазваляе дамаўляцца, то прабачце. Тады трэба падумаць і пра гэта. Як вы лічыце, вось тая сітуацыя, якая склалася негатыўная, я маю на ўвазе і межы, як што вельмі дрэнна ўспрымаецца ў беларускім грамадстве, гэтая сітуацыя з дронамі, атака на Польшчу праз тэрыторыю Беларусь у тым ліку, гэта можа спрыяць таму, што тэма і ідэя нацыянальнага дыялогу неяк якраз такі і да месца? Мне падаецца так. Я з гэтай тэмай, з гэтай думкай там нашуся апошнія паўгады таксама. Дарэчы, это правда, што Кучынскі ў вас эту ідэю скраў? Это ён не скраў, ён просто першы у паблік. Пазаімстваваў, да? Першы выйшаў у паблік, але гэта ж калектыўны, але... Так, давайте не без этих без дыпламатыі. Медыйна так. Медыйна ён просто перахапіў першы, гэтую думку агучу пра круглы стол, але ўжо як ёсць, усё роўна ж мы з вами абмяркоўваем зараз гэтую думку, таму гэта ўжо не так важна. Галоўнае, каб гэтая думка цыркулявала і гэты дыскурс існаваў. І вось вы добра адзначылі, што вось гэтая эскалацыя насамрэч сітуацыі, яна наступны крок якраз, ці максімальная эскалацыя далейшая, якая прывядзе просто да катастрофы, ці ўсё ж такі давайце ісці паспрабаваць шляхам вось гэтага нацыянальнага дыялогу там. І, дарэчы, калі кажуць пра круглы стол, гэта ж не тое, што заўтра усе прыехалі ў Мінск, селі і дамовіліся. Гэта круглы стол, гэта канчатковая кропка гэтага нацыянальнага дыялогу, ці проста дыялогу паміж часткамі грамадства, і там ужо фіксуюцца вось тыя дамоўленасці, якія маглі бы абмяркоўвацца падчас нармальнага дыялогу з тымі людзьмі, дарэчы, якія упаўнаважаны весці гэты дыялог, а не просто там укидываюць нейкія наратывы. Можна я пераб'ю? Я просто прыгадываю нашу размову з Іванам Краўцовым тут, і ён гэтую тэму падаваў у тым ліку праз ідэю, дакладней не ідэю, а тою, як это правильно сказаць, па люстрацыі прапанову, якую распрацоўваюць дэмсілы, і яны кажуць, што здавалася б, добрая ідэя, нацыянальны дыялог, а тут раз яшчэ і паказваюць на што. Але ў нас тут ёсць праект па люстрацыі, і вы, чыноўнікі, будете ўсе люстрыраваныя. І чыноўнік такі сядзіць і думае, а на халеры мне з імі нейкі яшчэ дыялог, калі я ўсё адно буду люстрыраваны па выніку? Я думаю, што па выніках дыялога і в выніках гэтага круглого стола ніякай ілюстрацыі не будзе. Вот што я думаю. То бок гэты дакумент, ён
цікавы, дарэчы, вось его пачытаць цікава, там, ну, вось так азнаёміцца, ён больш такім у глобальным сэнсе, калі б там хтосьці прыходзіць да влады, праводзіць люстрацыю, там нацыянальнае прымірэнне праз гэта адбываецца, але мне ўсё ж такі больш падабаецца канцэпцыя не класічнай как бы люстрацыі, да, а канцэпцыя нацыянальнага дыялогу, нацыянальнага прымірэння. Ці будзе гэта праз там люстрацыю праходзіць, ці пра забвенне, ці пра там дамоўленасці нейкія. Бо ў Польшы ж там, наколькі я памятаю, спачатку была дамоўленасць, ніякай люстрацыі не было. Потым яны там прынялі закон аб люстрацыі, але ён не быў такі жорсткі, ну то бок хутчэй гэта вось гэты дакумент канцэпцыі ілюстрацыі, гэта такі максімалісцкі дакумент. Калі будзе нейкі дыялог, круглы стол, размова, ён ці то просто яго там кудысьці ў іншы бок пакладуць, ці там з яе дастануць там прымальныя для абодвух бакоў падыходы. Гэта ўжо там мы ўходзім, да, у далейшую дыскусію, але так ці інакш, вось канцэпцыя таго, што давайце сядзем, дамовімся, і там уже будем вырашаць. То спынем рэпрэсіі, вызвалім людзей і пачнем размаўляць, ну яна ж, мне падаецца, нармальная, яна лагічная, чым мы будзем, да, перакідвацца там праз забор далей друг друга там ці то публічна, ці то не публічна, ці то праз там спецслужбы яны там будуць знішаць далей тых людзей, якія працягваюць ім как бы, ну давайте ўсё ж такі дамаўляцца. Ну бо паўтаруся, гэты тэзіс, ну Беларусь, яна ж, ну, яна наша радзіма ўсіх. Мы ўсіх хочам, каб яна была добрай краінай, дзе нармальна жыць. Яны кажуць, што ну вось яны патрыёты, а што? Ну, а мы тут хацім яе знішчыць. Ну, это хлусня, неправда, не хочам. Ну, возьміце вось не патрыёт, да, хоча знішчыць Беларусь. Ну, што, ну, і мне просто в галаве не укладваецца, што вось там экстрэмісцкае еўрарадыё хоча знішчыць Беларусь. Ну, што? Ну, калі Павел Белавус сядзіць у за кратамі лукашэнкаўскімі за здраду дзяржаве, ну так пра што можна казаць? Я пра тое кажу, што гэта просто хлусня, і гэта дэструктыўная рэч. Такіх людзей трэба вызваляць, і каб яны працавалі на беларушчыну, і як яны гэта і раней рабілі, і ад гэтага было ўсім лепш. Але вось гэты раскол, які яны распачалі рэжым у 20-м годзе, слухайце, ну я быў чыноўнікам, ну у гэтым же сэнс. Чаму шмат чыноўнікаў, не такая колькасць як хацелось бы, але шмат хто сышоў, потому што ж людзі не дурныя, яны ж таксама бачылі, што ну дзяржава робіць эскалюючыя крокі, дрэнныя крокі, няправільныя крокі. І калі частка чынавенства, якая мысліла дзяржаўна, яны, магчыма, тогда павяліся на гэтую думку, што ну так, каб захаваць, каб у вайну нас не цягнулі, да, трэба трохі ператрываць. Але ўжо прайшло колькі часу, вайну ўцягваюць. Яшчэ далей і глыбей, ўжо з Еўрапейскім Саюзам. Ну то гэта значыць тое, што тая тэза была на пачатку хлуслівая. Падманулі вас, калегі. Былыя. Тым не менш, калі мы кажам пра нейкую перспектыву пачатку нейкай размовы, дыялогу, вы, як і я, таксама чытаеце і уваходзіце ў чат рэфарматараў. Да, ваш любімы чат рэфарматараў, дзе вас так любяць патроліць, але, ну, в прынцыпе, ўсі... гэта так же нізка, як спікер КР. Да. І памятаеце, там, я разумею, што не той же самы тур ці там Гайко, вось гэты губазавец, які прыйшоў у этой чат рэфарматары, ну а тур там жыве ў 3 смены, што яны нешта вырашаюць і яны могуць там на іх трэба, але на іх трэба арыентавацца ў тым сэнсе, што яны агучваюць тэзісы, якія ёсць там, ну ці якія ім спускаюць, ці ўсё такое. І памятаеце, як яны казалі, які дыялог, пра што з вамі гаварыць? Нам это не трэба, і ўвогуле забудьце вы на эту ідэю. То есть гэта тое, якая думка ёсць там наверсе. Дарэчы, калі вось аналізуючы іх тэзісы, яны трохі там гулялі, камусьці яны казалі, да што з вамі гаварыць, потым казалі, але там нам трэба нейкі дыялог распачынаць, бо беларусам дрэнна, там Гайко напісаў, беларусам дрэнна, ну я тут no comments. Ну, чалавек, які там зрабіў шмат дрэннага для беларусаў, вось. Але вяртаючыся да гэтай думкі, сам факт таго, што ў чат экстрэмісцкі прыйшлі людзі з адпаведным наратывам і там працуюць, то бок гэта было дано даручэнне.
гэта відавочна. І той Сан Саныч, дарэчы, я нават думаю, што ён там не Ігар Тур. Можа, нейкую смену Ігар Тур там піша, але я думаю, што там іншыя супрацоўнікі працуюць. Вось. І яны адпаведныя наратывы сапраўды даносяць, і прыйшлі яны туды пасля, дарэчы, вось гэтай прэс-канферэнцыі, дзе Лукашенко казаў, што вось там Эйсмонт, можаце там ёй там тэлефанаваць, размаўляць, і Ігар Тур там спрабуй там дыялог, там, как это, убедзіце яго, што ён павінен там нейкі дыялог з вами весці. То бок, гэта выглядала як пратакол даручэнняў, і пачалі гэта даручэнне Лукашэнкі выконваць. Але каго адказнымі пазначылі, падаецца, што нейкія спецслужбы. Зноў, мне падаецца так, гэта не працуе, але гэтыя людзі сапраўды не прымаюць рашэнне, яны проста выканаўцы. І тут хутчэй было правільна ўсё ж такі паспрабаваць нейкую ці то камунікацыю, ці нейкія меседжы атрымаць ад тых людзей, якія сапраўды маюць уплыў на выпрацоўванне палітыкі. Артём, давай, может быть, наближающаяся до завершения, я бы хотел такую актуальную информацию, якая только что з'явілася. Я, правда, учора яшчэ читал в украинских чатах про тое, что во Украину рухаецца генерал Келах. Але з-за атаки дронаў ён там дзесьці спыніўся, але ўсё адно працягне свой рух. І зараз вось прыйшла інфармацыя, што ён-то працягнуў хутчэй за ўсё свой рух. Праўда, ёсць как бы сцвярджэнне на Рэформ Ньюс, што зараз генерал Келах знаходзіцца ў Мінску. Што праўда, ёсць у нас ёсць пэўныя сумневы, што гэта менавіта Келах, але тым не менш прадстаўнік Трампа зараз у Мінску знаходзіцца. Магчыма, гэта Коул. Пра што гэта сведчыць? Гэта сведчыць пра тое, што Дональд Трамп не проста так 3 разы упамінаў апошнім часам Беларусь і палітзняволеных, і гэта сведчыць пра тое, што дзякуючы той палітыкі, якую праводзіць адміністрацыя Трампа, практычныя крокі яны адбываюцца. Я вельмі спадзяюся, што за гэтым візітам... Да, вот, дарэчы, памянялі інфармацыю, гэта ўсё ж такі Джон Коул. Джон Коул таксама добра, гэта дасведчаны чалавек, які ўжо мае добрыя адносіны з Лукашэнкам, піў з ім водку, гарэлку, але калі сур'ёзна, то, ведаеце, і размова Трампа тэлефонная з Лукашэнкам, яна павінна была перарасці ў нейкія практычныя крокі. І тое, што потым Коул яму тэлефанаваў, была размова, то бок гэта працяг той палітыкі, тых дамоўленасцяў паміж адміністрацыяй і Мінскам, і я спадзяюся, што гэта прывядзе да нейкіх крокаў па вызваленні беларускіх палітвязняў. То бок мы спадзяемся і чакаем, што Коул зараз выязджаючы, як і мінулы раз, павязе з сабой пэўную групу беларускіх вызваленых палітвязняў. Я спадзяюся, гэта як мінімум, але я бы прагназаваў, што гэта будзе больш вялікая група. Я бы прагназаваў, што гэта будзе больш вялікая група. Я на гэта вельмі спадзяюся. І што сярод гэтай групы будуць таксама палітыкі і людзі, якія вядомыя для беларускага дэмакратычнага руху людзі. Ну што ж, я таксама спадзяюся, будзем з аднаго боку трымаць кулакі. Зараз паглядзім, што тут, да прыкладу, ёсць на тым жа самым пуле первого, как бы новый раунд беларуска-американскага дыялогу по даручэнні прэзідэнта США ў Мінск прыбыў яго прадстаўнік Джон Коул з дэлегацыяй. Чым ўсё гэта скончыцца, я спадзяюся, што хуткім часе побачым і паслухаем. Што ж, такім чынам, чым завершым нашу размову? Мы там планавалі абмеркаваць тэму выбараў кіраўніка прэзідэнта Беларусі, так бы мовіць, прэзідэнта Беларусі праз усенароднае, але я думаю, што да, на гэты час не вельмі актуальна. Дэмсілы гатовыя да таго, калі раптам вялікая група беларускіх вязняў будзе вызвалена і як апошняя група прымусова дэпартавана з Беларусі, дэмсілы гатовы іх прыняць?
Я думаю, да. Я думаю, гэта складана будзе, але праца па гэтым вядзецца, камунікацыя з партнёрамі вядзецца, але без падтрымкі грамадства, без салідарнасці з боку беларусаў гэта будзе складана, але я думаю, што агулам разам, усе разам мы зможам забяспечыць гэта. Дякую вялікі. Ну што ж, я нагадаю, што у нас у гасцях быў спікер каардынацыйнай рады Артём Брухан. Раю усім падпісвацца на сацыяльныя сеткі як каардынацыйнай рады, так і НАО і аб'яднанага пераходнага кабінета, офіса Святланы Ціхановскай, каб сачыць за актуальнай інфармацыяй і тое тым, што адбываецца у глыбінях і асяродках дэмакратычных сілаў. Калі звяртацца, куды лепей пісаць? Асабіста вот вам, калі хтосьці захоча там звязацца? Дарэчы, у каардынацыйнай рады ёсць у нас там ці не тэлеграм-чат, там можна пісаць на мэйл, але пішыце, звяртайцеся, да, можете нават пісаць на мой мэйл, які ёсць на сайце каардынацыйнай рады і, дарэчы, на сайце НАУ. Ну, вот, таксама свежая навіна, я просто агучу, і гэта ў пацверджанне словаў Артёма, ну, спадзяванняў Артёма і усіх нас, што ўсё ж таки тэма вызвалення палітвязняў будзе працягнута і абмяркоўваецца. Лукашенко на сустрэчы з прадстаўніком ЗША прапанаваў абмеркаваць пытанне хвалюючых Трампа, і яны далі у двукосі закладнікаў. Ну, насамрэч, гэта не без двукосяў, все так, як ёсць. Слушая недавно Трампа, я так понял, с вашей подачи, скорее всего, его очень волнуют вопросы, как он сказал, заложников или как там. Да так вот, менавіта и сказал Аргорыч, политзневоленных или еще чего-то. Ах ты, боже мой, кокетка такая. Я не против, давайте обсудим эту тему так глобально. Ну вось, будем спадзявацца, что сапраўды дойдзе да не толькі абмеркавання, але і да вызвалення і вызвалення значнай колькасці беларусаў, палітвязняў, не толькі палітвязняў, а тых, хто знаходіцца беспадстаўна за кратамі. Ну і ўвогуле, я спадзяюся, што, можа быць, дойдзе да таго, што рэпрэсіі будуць зменшаныя. Дзякуй вялікі. Артём Брухан, Зміцер Лукашук. Слухайце, глядзіце, подписывайтеся, ставце свае падабайкі, расшырвайце. Да сустрэчы. Жыве Беларусь. Вечна.